У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Браты і сёстры, мы сёння перажываем першую суботу месяца. Гэта дзень асаблівым чынам прысвечаны да ўшанавання беззаганнага сэрца Найсвяцейшай Марыі Панны. Таму асаблівым чынам пра заступніцтва Маці Божай просім аб тыя неабходныя патрэбныя ласкі для нас. А сёння мы маем некалькі аказіяў. Перш, канешне, гэта святая мша, якая ахвяравана ў інтэнцыі складковай, як падзяка Пану Богу і Найсвяцейшай Марыі Панне за дары ласкі, атрыманыя з просьбай аб далейшай апецы і абароне ад злога для Веранікі, Мацвея, Арыяны, Хрыстафора, Яна, Дмітрыя, Карыны, Дамінікі, Германа, Яніны, Мікалая, Вольгі, аб навяртанні грэшнікаў у сем'і на ўсім свеце. Таксама падзяка Найсвяцейшай Марыі Панны за ўсе атрыманыя ласкі з просьбай аб апеку здароўя душы і цела, дароў Духа Святога для Ігара ў дзень яго нараджэння, а таксама для сям'і Гуневіч, Яневіч, Шостак, Міхайлоўскіх, Бабенка і для Вольгі Говор. Таксама падзяка Пану Богу за пражытыя 35 гадоў у сужанстве для сям'і Дарагупец з просьбай аб далейшым благаслаўленні апецы Маці Божай патрэбных ласках. А таксама просьба да Маці Божай аб шчаслівае нараджэнне дзіцяткі для Анастасіі у гэты момант, калі яна цяпер менавіта перажывае гэты момант нараджэння сваёй дачушкі. Таксама сёння наша супольнасць шчыра вітае у сваім гроне дзіцятка, якое за хвілінку атрымае хрост, менавіта Майя Леанович. Вітаем тут бацькоў хросных, усіх родных, якія прыбылі, каб дзяліць радасць з таго, што гэтая дачушка, унучка будзе, можа, сястрычка нават, атрымае святы хрост і станецца таксама дзіцём Божым. Таму, дарагія бацькі, пытаюся вас, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Маі? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сабе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божай запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Майя, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыстазбаўца цябе пазначаць бацькі і хросныя. А мы, стаючы ў праўдзе, прызнаемся, што маем слабасці, грахі, якія перашкаджаюць нам быць у пастаяннай лучнасці з Богам. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змилуйся над нами. Хрыста, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змилуйся над нами. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змилуйся над нами. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Святы Божа, Ты зрабіў сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі годным месцам прабывання Духа Святога. Праз заступніцтва безаганнай Панны напоўні таксама і нашыя сэрцы Тваёй любоўю, каб мы сталі жывой святыняй Тваёй славы, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. Пан стварыў чалавека з зямлі і зноў яго верне ў яе. Пэўны лік дзён у адпаведны час ён удзяліў людзям і даў ім уладу над усім, што на зямлі. Ён апрануў іх у сілу, падобную да сваёй, і паводле свайго вобразу стварыў іх. Ён уклаў у кожную істоту страх перад чалавекам, каб ён панаваў над жывёламі і птушкамі. Ён даў людзям разважнасць, вочы, вушы і сэрца, каб думаць. Веданнем і розумам напоўніў іх і паказаў ім дабро і зло. Сваё вока ён паклаў на іхнія сэрцы, каб паказаць ім веліч сваіх спраў. Яны будуць апяваць яго святое імя, каб расказаць пра веліч спраў ягоных. Ён паклаў перад імі веды і даў ім у спадчыну закон жыцця. Устанавіў з імі вечны запавет і паказаў ім свае пастановы. Іх вочы убачылі веліч яго славы, а славу голасу яго пачулі іх вушы. Ён сказаў ім: «Беражыцеся ўсяго несправядлівага». І кожнаму з іх даў запаведь наконт бліжняга свайго. Іх шляхі заўжды перад ім. Яны не схаваюцца ад ягоных вачэй. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Ласка Пана з тими, хто його боїться. Ласка Пана з тими, хто його боїться. Як літується батька над синами, змілується Пан над тими, хто його боїться. Бо він відає, що го створеними, пам'ятає, що ми з'являємося пилом. Ласка Пана з тими, хто його боїться. Дні чоловіка, як трава, як полявая кветка, ён цвіце. Ветер падзьме над ім, і больш яго няма, і ўжо месца ягонае не пазнае яго. Ласка Пана з тими, хто яго боїться. Милосердность Пана спрад веку, і аж навіки над тими, хто яго боїться. І справедливость яго над синами синов, над тими, хто заховує яго заповедь. Ласка Пана з тими, хто його боїться. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословленный ты, Ойша, Пан неба и земли, по таємниці володарства ты открыл детям. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами. З Духом Твоїм, Читання Святого Євангелія паводле Марка. хвала Тобі, Пане. У той час
прыносілі да Езуса дзяцей, каб ён дакрануўся да іх. Вучні ж дакаралі іх. А Езус, убачыўшы гэта, абурыўся і сказаў ім: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, не забараняйце ім, бо такім належыць валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, хто не прыме валадарства Божага як дзіця, той не ўвойдзе ў яго». І, абдумаючы іх, ускладаў на іх рукі і благаслаўляў. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядзем на хвілінку. Браты і сёстры, мы сёння чуем каротенька Евангелие, але вельмі, так здаецца, да сённяшняга хросту яны вельмі пасуе, бо ідзе мова пра дзяцей. Мы сёння чуем, што да Езуса прыносілі дзяцей. Гэта значыць, што былі гэта дзеці маленькія, такія як сёння Майя, якая атрымае хрост за хвілінку, можа трошкі большыя. Напэўна, розныя гэта былі дзеці. Прыходзілі з бацькамі, бо ішлі таксама са сваёй татай, са сваёй мамай, каб быць з імі ў той момант, калі яны прыходзілі слухаць Пана Езуса. І, канешне, як кожны тата, кожная мама, якія б хочуць дабра свайму дзіцяці, тыя, якія распазналі Езуса тады, калі вось мы слухалі яго, у тым месцы, дзе ён быў, у большасці гэта было дзесьці мясціны, які ён адведаваў, гэта былі іхныя землі, там, дзе яны жылі. І вычуваўшы то, якім ёсць Езус, яны хацелі таксама, каб Езус паблагаславіў гэтых дзяцей, каб дакрануўся да іх. Бо, напэўна, кожныя бацькі хацяць, каб дзіця было здаровым. І не толькі фізычна, але таксама і духоўна. Бо няма магчымасці раздзяліць гэтыя две сферы, фізычную і духоўную, бо чалавек можа быць калекі на целе, можа не хапаць нейкага органа. Мы кажам, калекі чалавек, праўда, штосьці сталася, чы згубіў гэты орган, ці, праўда, нарадзіўся такім. Але ёсць наша частка таксама духоўная, яна патрабуе апекі, увагі, нават можа яшчэ больш, ніж наша цела. І калі мы ее занядбоўваем, то яна таксама можа быць неразвіта. І вядома, што таты, мамы, якія прыходзілі са сваімі дзецьмі, разумелі, што выхаваць дзіця без Божай дапамогі вельмі цяжка, нават можна сказаць, фактычна немагчыма. Бо прыходзілі гэта габрэі, людзі рэлігійныя, веруючыя, яны прыходзілі да Езуса таму, што чакалі на Месію, таму, што чулі заклік Яна Хрысціцеля, яны таксама прыходзілі да Езуса, бо яго слова мела вялікую моц. І гэты гест прагнення бацькоўскага сэрца, каб Езус дакрануўся, быў чымсьці вельмі зразумелым. Але мы чуем, што вучні ж дакаралі гэтых бацькоў, гэтых татаў, мамаў, забаранялі ім менавіта, каб яны... Можа, гэта была такая добры гест у сэнсе разумення дарослых людзей, мужчынаў, бо бачылі, насколькі Езус быў запрацаваны, якія вялікія натоўпы прыходзілі штодзённа. Кожны хацеў, каб Езус удзяліў яму хаця бы хвілінку, каб выказаць свой боль, можа падзякаваць, каб расказаць аб сваіх бедах, аб сваіх праблемах, то, што мы сёння робім на малітве. І маем такую магчымасць менавіта з ім сустрэцца прыватна у інтымнай размове, выказаць усё тое, што ляжыць на сэрцы, калі гэта разумеем і сустракаемся так з Езусам. І, вядома, апосталы, гледзячы на ўсё гэта, напэўна, хацелі таксама трошкі змniejszyць Езусу гэтай такой, якім здавалася, як нам, дарослым, здаецца, непатрэбнай працы, непатрэбнай увагі, якую хацелі бацькі для сваіх дзяцей. Але Езус, калі гэта убачыў, абурыўся. Абурыўся. Абурэнне пераказвае, нясе сэнс такі, што гэта не проста ён там неяк там, праўда, сказаў не рабіце так, звярнуў увагу апосталам, ці папрасіў іх не рабіць так. Абурэнне гэта значыць, што ёсць пэўная нейкая глыбокая такая эмацыйная рэакцыя. Эмацыйна можа не ў тым, што ён сачаў крычаць, ён не крычаў на апостал, але Езус это вельмі дакранула глыбока. І ён ім кажа: дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, бо такім належыць валадарства Божае. І што сёння здаецца, як мы сёння можам менавіта гэтыя словы разумець Пана Езуса? Ведаеце, так чи інакш, у нас няма стабільных
сталых, зрелых сямей. Бо мы людзі, мы маем такое асяроддзе, у якім мы радзіліся самыя, у якім мы ўзрасталі, у якім мы жывем, і яно ні наколькі не спрыяе таму, каб гэтае дзіця мела прыгожы прыклад веры, на жаль, сваіх бацькоў. Не спрыяе. І тыя раны, якія дзеці дазнаюць ад сваіх бацькоў, які, быць можа, мы нават не разумеем тым сваімі гэстамі, сваёй паставай, як мы ранім сваіх дзяцей. І гэтыя раны яны будуць несці на працягу ўсяго свайго жыцця. І ўжо ў дарослым жыцці, гэтым дзецям будзе вельмі цяжка. І вось менавіта прыход да Езуса, калі мы яго, гэта дзіцёнка, берём за руку, на рукі, прыходзім разам, дае шанец гэтаму дзіцяці менавіта ў сваёй прастаце, у прысутнасці сям'і парафіяльнай у доме Божым атрымаць вось менавіта гэту прыгожую глыбокую сустрэчу з Богам, сустрэчу з Езусам. І наша глыпота ў тым, што мы сёння як бы трошачкі недаацэньваем дзяцей, што мы, на жаль, самі не памятаем гэтага уласнага ўзросту дзіцячага, бо так ёсць з нашымі дарослымі галовамі, што мы, як-то, праўда, не памятаем, што там мы перажывалі і як там гэта ў нашым дзяцінстве там зашмат было. І мы як бы лічым, што дзіця не разумее, што дзіця там, што яно яшчэ, часамі глупыя бацькі кажуць, не прыходжу, бо гучнае маё дзіця, бо бегае, непаседлівае, бо баіцца, што тут куда-то ўлезе, што каму-то будзе перашкаджаць. Такіх глупых бацькоў вельмі шмат, але ўсё гэта, напэўна, глупота. І вось менавіта прысутнасць у доме, дзе ёсць Бог, прысутнасць, дзе прыходзяць людзі маліцца, яна вельмі неабходная кожнаму дзіцяці. І, на жаль, што мы вельмі часта абмяжоўваемся толькі, каб гэтае дзіця запісаць на рэлігію, нібы выканаць абавязак выхавання. Сёння на пачатку святой мшы, калі былі словы звяртання да бацькоў, то бацькі былі спытаныя, ці гатовыя выхаваць свайго дзіцятка у веры і любові, так, каб яно, пазнаючы Божыя наказы, любіла Бога і бліжняе, як нас навучыў Езус Христус. І вельмі часта, на жаль, або, не ведаю, бацькі забываюць пра гэта, што не ёсць заданнем, не было сёння спытана: дарагія бацькі, просячы хросту, чы для вашага дзіцяця, ці ўсведамляеце, што вы прымаеце на сабе абавязак запісаць дзіцятка да першай камуніі. І праз коску. Потым давесці яго да біжмавання, коска. А потым, як усё пойдзе добра, каршуном вісець, каб узяў шлюб, коска. Не пра гэта ідзе сёння мова. Прымаем абавязак выхаваць у веры. А выхаванне ў веры – гэта не проста запісаць на рэлігію. Выхаванне ў веры – гэта вось менавіта дазволіць дзіцяці засмакаваць сустрэчы з Богам. І калі мы сваіх дзяцей не прыводзім і самі гэтага рабіць не ўмеем, то мы нават у пэўным сэнсе забіраем гэты апошні шанец чи апошнюю мажлівасць гэтаму дзіцяці ввогуле вычуць некую прысутнасць Бога ў гэтым свеце. Дзеці лепей чуюць, чым мы, глыбей перажываюць сустрэчу з Богам. Канешне, если не закрытыя праз грэх сваіх бацькоў, можа так быць, праз акультныя практыкі, праз тое, што гэтых дзетак часамі ад самых яслей водзяць да тых розных бабкаў, шаптухаў, ад розных там праблемаў рэальных ці нерэальных, бо это закрываем. Тады няма шанс, трэба тады спагадацца, мадліцца, разрываць усе гэтай сувязі, але такая, на жаль, сёння магчымасць ёсць закрыць дзіця, і тады гэта дзіця будзе непаседлівае ў касцеле, неспакойнае, малітва будзе не давацца, не будзе хацець. Гэта мы павінны разумець. Ёсць нейкія грахі, здрады, напрыклад, бацькоўскія ў сям'і, таксама вельмі моцна б'юць па дзіцям. Таксама вельмі моцна зачыняюць іх менавіта ў гэтай сферы даверу да Бога. Вельмі цяжкая тады сітуацыя ў такіх сем'ях і ў выхаванні з дзяцьмі. Гэта такія простыя, самыя асноўныя, можна сказаць, фундаментальныя рэчы, пра якія мы павінны ведаць, бо гэта ёсць, так скажам, азбука духоўнага жыцця. Таму Езус менавіта гэта разумеючы, і гэта сітуацыя адна, можа, з тысяч, якая здарылася ў жыцці Езуса
падчас яго місійнай дзейнасці, але яна знайшлася ў Евангеллі. Марк, евангеліст, ён гэта спісаў, бо чуў гэта з вуснаў Пятра, які чуў гэта на ўласныя вушы і быў навочным сведкам. І тады кажа, сапраўды, кажу вам, хто не прыме валадарства Божага як дзіця, той не ўвойдзе ў яго. А если мы згубілі ў сваім дзяцінстве магчымасць сустрэцца з Богам, як цяжка у дарослым жыцці гэта ўчыніць. Бо ў дзяцінстве ёсць шанс таму, што мы можам быць параненыя, але дзеці яшчэ сваіх грэхоў такіх не маюць цяжкіх. А калі мы не сустрэліся з Богам у дзяцінстве, нам перашкодзілі, не дазволілі, па неведам чи глупасці бацькоўскай, то ў дарослым жыцці, калі далучаюцца нашыя ўжо грахі, якія мы чынім у штодзённасці, гэта вось магчымасць і мажлівасць, яна становіцца вельмі маленькай. Заўсёды ёсць, але шанец памяншаецца. І Езус, абдымаючы гэтых дзетак, ускладаў на іх рукі і благаслаўляў. І, напэўна, даведаемся калісьці ў вечнасці, цяпер мы гэтага ведаць не можам, напэўна, шмат з тых дзяцей, можа ўсе, так, потом пазней сталіся хрысціянамі, бо, напэўна, дотык Езуса не прайшоў бясследна для гэтых дзетак. Напэўна, тое, што іх Сын Божы дакрануўся, абняў, прычынілася да велізарнага такога ўнутраняга адраджэння, парыву. Если Божае Слово гэта можа чыніць, якое мы слухаем, з вуснаў другіх людзей веруючых, то ж, напэўна, дотык самога Езуса перамяняў усю тую сітуацыю ўнутраннюю, якія гэта дзеці ў сваёй сям'і маглі перажываць. Таму жадаю, каб вашае дзіця, асабліва Ева, Мая, прабачце, якая сёння прыме хрост, каб яна таксама ў сваёй хаце, у сваіх бацькоў дасведчыла гэта, бачыла гэта, перажывала гэта. А бацькі хросныя хай гэтым дапамогуць. Ну, таксама бярыце абавязак дапамагчы ў выхаванні дзіцяці ў веры. Да, не трэба будзе стаяць, пытацца пацеркі у Маі, калі падрасце, але ваша малітва, ваша заступніцтва, ваш штодзённы ружанчык, ваша удзел у святой мшы нядзельнай – гэта тылы. Ведаеце, як ідзе вайна, а вайна ідзе, то тылы заўсёды гэта тое, што дазваляюць менавіта на фронце вытрываць. Бацькі хросныя – гэта тылы духоўныя. Як яны будуць добрыя і моцныя, то будзе таксама большы шанец гэтаму дзіцятку ўзрастаць. Если тылы акажуцца абы-якія, на жаль, шмат бітваў будзе праіграна менавіта ў гэтым супрацьстаянні са злом. Таму жадаю Маі, бацькам хросным, усім нам прысутным быць, умець, хацець, прагнуць ставацца дзецьмі Божымі, і толькі той, хто будзе як дзіця адносна Бога, увойдзе ў валадарства нябеснае. Амен. Повстанем. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным для гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады Духа Святого гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Тваё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Хай нас, Пане. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў, яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў малітве падзякі Пану Богу і Найсвяцейшай Марыі Панне за дары і ласкі, атрыманыя з просьбай аб далейшай апецы, абароне ад злога для Веранікі, Мацвея, Арыяны, Хрыстафора, Яна, Дмітрыя, Карыны, Дамінікі, Германа, Яніны, Мікалая, Вольгі, аб навяртанні грэшнікаў у сем'і і на ўсім свеце, а таксама з падзякай да Маці Божай за атрыманыя ласкі, з просьбай аб апецы здароўя душы і цела, дароў Духа Святога для Ігара ў дзень яго нараджэння, а таксама для сям'і Угневіч, Яневіч, Шостак, Міхалоўскіх, Бабенка і для Вольгі Говор. Таксама з падзякай Пану Богу за пражытыя 35 год у сужанстве ад
дарагакупец з просьбай в далейшым благословленні апецы Маці Божай патрэбных ласках, а таксама а шчаслівае нараджэнне дзіцятка для Анастасіі Вайцішкінай, якая сёння перажывае вось гэты менавіта момант нараджэння родаў. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас. Святий Яні Хрестителю, Молися за нас. святий Юзефі, Молися за нас. святые Петра і Павле, Молися за нас. усе святые Божыя, Молитеся за нас. усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны духа неправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Твоей велічы і месцам прабывання Духа Святога праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Божа, нябачнай моцы Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога Хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, і калі вісеў на крыжы, з яго боку пралілася кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказаў вучням: ідзіце і вучыце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай ім адкрыць крыніцу святога Хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога трымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Твоё падабенства і праз сакрамент Хросту, ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз Хрост пахаваныя разам з Хрыстом у смерць, з ім таксама паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент Хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы кіраваныя вашай верай гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае Хрост вашае дзіця. Пытаюся кожнага з вас, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаемся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаемся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаемся. Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Верым. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Верым. Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Верым. Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Amen. Ён ішоў спякотны дзень па пылу камянях. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі, любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Добры Божа, прымі малітвы і дары, якія мы Табе прыносім, адзнаючы ўспамін Багародзіцы Марыі, і ў Тваёй міласэрнасці прыйдзі нам на дапамогу праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана.
Дякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі гімна. Вялікая справа Ты ўчыніў па ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распрасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучаліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасана на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасана на Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого,
уся пашана и хвала, празуще веки вечные. Amen. Молимся, Дайца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні нашыя, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленный и покликанный на вечеру ягонную. Бог человека
Милосердный Боже, отдаючи пашану Маті Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щодро надели нас усіми потребными ласками, каб мы неспинно удосконалювалися у христианских цнотах, праз Христа Пана нашого. Amen. З рації першої суботи місяця зараз ще помолимося перед образом Найсвятейшої Марії Панни, узнесем так само наші просьби і подяки. Gwiazda śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Wysłuchaj, Matko Częstochowska, próśb naszych, które dziś do Ciebie zanosimy. Użycz nam darów ze swojej skarbnicy i obfitości łaski, jakie posiadasz. Archanioł, pozdrawiają Ciebie, nazywa Cię pełnią łaski. Wszystkie chóry anielskie błogosławią Cię. I my, pielgrzymi ziemscy, wołamy do Ciebie, bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Usłysz nasze prośby i módl się za nami do Boga. Będziemy powtarzać, błagamy Cię, Matko Boża Częstochowska. Błagamy Cię, Matko Boża Częstochowska. W intencjach dzisiaj Tobie przedstawionych. Błagamy Cię, Matko Boża Częstochowska. Za chorych, abyś ich uzdrowiła. Błagamy Cię, Matko Częstochowska. Za strapionych, abyś ich pocieszyła. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. Za płaczących, aby im łzy otarła. Błagamy Cię, Matko Maryjo Częstochowska. Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. Za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymała. Błagamy Cię, Matko Częstochowska. Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. Za wszystkich zmarłych Twoich czcicieli, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. Za wszystkich żyjących Twoich czcicieli, abyś ich szczegło od nieszczęść i drogą przykazań Bożych prowadziła. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. Za wszystkich, którzy cierpią dla sprawiedliwości, prawdy i wolności. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. O rozwój prawdziwej miłości w sercach naszych ku Tobie i Synowi Twojemu Jezusowi Chrystusowi. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. O wytrwanie przy Bogu i Chrystusie w Kościele Świętym. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. O zdrowie i potrzebne łaski dla Ojca Świętego. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. O prawdziwą wolność dla ludzkich serc, umysłów i ojczyzny. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. O wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Błagamy Cię, Maryjo, Matko Częstochowska. O Maryjo Matka Częstochowska, która z taką czułością, z tego cudownego obrazu na nas spoglądasz, z dziecięcą ufnością spieszymy się do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej. Będziemy powtarzać, pomagaj nam nieustannie. Wielko Matko Boga, Pomagaj nam nieustannie. Matko nasza najlepsza, Pomagaj nam
Pośredniczko nasza u Boga, Pomagaj nam nieustannie. szafarko łask wszelkich, Pomagaj nam nieustannie. Matko świętej wytrwałości, Pomagaj nam nieustannie. tronie miłosierdzia Bożego, Pomagaj nam nieustannie. wspomogo błagających, Pomagaj nam nieustannie. poręko naszego zbawienia, Pomagaj nam nieustannie. pogromczyni nocy piekielnych, Pomagaj nam nieustannie. kotwico naszej nadziei, Pomagaj nam nieustannie. umocnienia słabych, Pomagaj nam nieustannie. ucieczko uciśnionych, Pomagaj nam nieustannie. wybawicielko głodnych, Pomagaj nam nieustannie. opatrzności ubogich, Pomagaj nam nieustannie. cudowno lekarko w chorobach, Pomagaj nam nieustannie. ratunku ginących grzeszników, Pomagaj nam nieustannie. nadziei zrozpaczonych, Pomagaj nam nieustannie. patronko misji świętych, Pomagaj nam nieustannie. wychowawczyni powołań kapłańskich, Pomagaj nam nieustannie. mieszczyni życia duchowego, Pomagaj nam nieustannie. strażniczko czystości, Pomagaj nam nieustannie. opiekunko rodzin, Pomagaj nam nieustannie. czuła matko sierot, Pomagaj nam nieustannie. zbawienie umierających, Pomagaj nam nieustannie. Pani naszych losów, Pomagaj nam nieustannie. przewodniczko pewna do nieba, Pomagaj nam nieustannie. obrona nasza na sądzie, Pomagaj nam nieustannie. wybawicielko szczyśca. Pomagaj nam nieustannie. Witaj, Królowa Matko Miłosierdzia, życie słodyczy nasza i nadzieja nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez podole. Przeto orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Matko Przenajświętsza, zanosimy do Ciebie tak samo nasze prośby, intencje mszy świętej. W sposób szczególny ofiarujemy dzisiaj i prosimy o Twoją opiekę, błogosławieństwo dla nowo ochrzczonej Mai, dla jej rodziców, rodziców chrzestnych, dla rodzeństwa. A tak samo o tych prośbach w naszych intencjach, które była sprawowana ta msza święta, o potrzebne łaski, opiekę dla Weroniki, Macieja, Ariany, Krzysztofa, Jana, Dmitriusza, Karyny, Dominiki, Giermana, Janiny, Mikołaja, Wolgi, a tak samo nawrócenie grzeszników do rodzin w całym świecie. Przyjmij podziękowania za otrzymane łaski z prośbą o opiekę, zdrowia duszy i ciała, darów Ducha Świętego, a tak samo w dzień urodzin dla Igora i całej rodziny Gugniewicz, Jaszewicz, Szostak, Michalowskich, Babienko, dla Olgi Gowar. Podziękowania za przeżyte 35 lat w małżeństwie dla rodziny Darakupiec, a tak samo o szczęśliwe narodzenia dziecka dla Anastazji Wojciszkinej, która w tym momencie przeżywa ten piękny moment stawania się matką. Niech te wszystkie nasze prośby będą usłyszane i przez Ciebie przyjęte. Pod Twoją obronę. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić potrzebach naszych, ale od wszelakie złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Wielkie dziękuję za dar supольnej modlitwy. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niechaj Was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. I my też
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele,